Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, а чаму ти шепчеш? Горлочка болить? Не баліць. Тады што здарылася? А я вот што падумала. Глядзіце, якое у нас пакуль што надвор'е добрае. Цёпленька, амаль як летам. Усё роўна нічога не разумеем. А летам трэба толькі шэптам размаўляць? Зусім не абавязкова. Просто я падумала, а раптам восень не прачнулася. Як гэта не прачнулася? А вось так, яна восень быццам спіць недзе на беразе прыгожага возера. У яе там у цяньку гамак з галінак, і яна ў ім задрамала. Думаеш, восень забылася прыйсці да нас? Кася, якая ты фантазёрка? А чаму б і не? Мы зараз дамовімся з гледачамі. Яны са сваімі бацькамі, бабулямі, дзядулямі і з усімі. Мы будзем размаўляць крыху цішэй, і восень не прачнецца. Табе так шкада адпускаць лета, Кася? Вельмі шкада. Мне здаецца, я не назагаралася, не накупалася, не паспела пагрэцца як след. І зусім не хачу, каб пачыналася восень з яе дажджамі і з сырасцю. Ведаеш, Кася, думаю, табе гэта толькі здаецца. Чаму ты так вырашыў, разумнік? Таму што ты проста зусім забылася, як прыгожа гуляць у восеньскім парку. Вакол шамаціць апалая лістота, нібы нашэптвае казкі. Паветра такое празрыстае, птушкі адпраўляюцца ў вырай, і прырода быццам засынае. Прыгожа расказваеш, Лесік, маляўніча, але ўсё роўна не хачу. Кася, ты, напэўна, капрызяш. А што будуць рабіць тыя птушкі, якія павінны адпраўляцца ў вырай? Звычайна яны адпраўляюцца, калі становіцца халадней. У іх жа няма календароў. А калі ўвесь час лета? Мішкі не змогуць заснуць. А вавёрачкі і твае сваячкі-зайчыкі калі будуць шубкі мяняць? Восень увогуле жывёлам і птушкам вельмі патрэбная. Ты пра гэта не думала, Кась? Шчыра кажучы, не. А за восенню ідзе прыгожая снежная зіма. Ты хочаш, каб яна таксама спала і да нас не прыходзіла? І санак, і канькоў, і лыж. Не хочаш? Правільна? Так, сапраўды, нешта я не тое прыдумала. Добра, пераўпэўнілі. Няхай восень прачынаецца і прыходзіць да нас. Але я буду крыху сумаваць па леце. А вось каб ты не сумавала, прапаную разам з сябрамі паглядзець ранішні мультфільм. Добра, угаварыў, уключай. Сябры, адгадайце загадку. З задавальненнем. Загадкі мы любім. Слухаем уважліва, Кася. Фізкультуры ёй хапае. Ежу так сабе шукае. Па вадзіцы ходзіць і нахілы робіць. Рыбку лоўка ловіць. Цікавая загадка. Сама прыдумала, між іншым. Дык адказвайце, хто гэта? Нейкая спартыўная жывёла. Ходзіць і нахілы робіць. Мабыць, не жывёла, ці ўвогуле істота нейкая. Але яна не проста так нахіляецца, а каб рыбку злавіць. Ой, здаецца, я здагадаўся. Гэта птушка? Птушка. Чапля? Правильно, Лесик. А я ведаю, што цябе натхніла на гэтую загадку, Кася. І што? Наша летняе падарожжа. Мы на возеры якраз назіралі за гэтымі птушкамі. Ага, нават відэа запісалі. А свой фільм нам з гледачамі пакажаце? Калі ласка, гэтыя птушкі заслугоўваюць таго, каб на іх паглядзець. Знаёмцеся, гэта чапля. Паглядзіце, як яна павольна рухаецца па вадзе. Гэтак элегантна. Між іншым, у Беларусі можна сустрэць і вялікіх, і малых белых чапель. Хочаце даведацца, чым яны адрозніваюцца? Вялікія белыя чаплі могуць мець размах крылаў да 1,5 метра. А малыя больш мініяцюрныя. Аднак размах іх крылаў таксама значны, каля 1 метра. Чаплі даволі лёгкія птушкі, так што ім даволі проста лятаць, і ў паветры яны могуць быць доўга. Але ежу чаплі знаходзяць у вадзе. Яны палююць на рыбу і на малюскаў. Гэтыя птушкі цудоўныя рыбакі. Лёгка захопліваюць рыбку сваімі доўгімі дзюбкамі. Для птушак абед,
а на самой справе яны робяць важную справу. Рэгулююць колькасць рыб і малюскаў у вадаёмах. Бачыце, яны за гармонію ў прыродзе. Чаплі не толькі прыгажуні, але і разумніцы. Усё так, Кася. Дарэчы, а вы заўважылі, што пёры на нагах у іх не заўсёды белыя? Гэта чаму так? Пёркі адрозніваюцца па колеры, і чаплі гэтым карыстаюцца. І як жа? Не поверыце, жоўтыя пёркі прыцягваюць рыбу. О, гучыць неверагодна. Чаплі ўвогуле ведаюць шмат хітрыкаў і могуць адаптавацца да розных умоў. Давай пералічым, да якіх? Жыць каля салёнай і прэснай вады, пераадольваць вялікія адлегласці. А вось жывуць яны вялікімі кампаніямі. А ці ведаеце вы, што вялікія белыя чаплі будуюць гнёзды на высокіх дрэвах? А малыя часцей знаходзяцца ўнізе, у густой траве. У Беларусі чаплі сустракаюцца ў Палессі, дзе шмат рэк і азёр. І там, дзе шмат рыб. А яшчэ птушак можна сустрэць у нацыянальных парках нашай краіны. Там ім спакойна і вельмі камфортна. Бо белыя чаплі знаходзяцца пад аховай. Цудоўнае знаёмства атрымалася. Дзякуй, сябры. Прырода Беларусі такая цікавая і разнастайная. Сапраўды, назіраць за жывёльным і раслінным светам нашай краіны сапраўдная асалода. Такая ж, як глядзець цікавы мульцік. Кася, ты лічыш час глядзець чарговы ранішні мультфільм? Упэўнена. Добра, уключаю. Сябры, як вы думаеце, качкам падабаецца футбол? Ого! Ну ты придумаў, разумнік. Собачек футболістаў мы нават у добраранку показывали. Яшчэ котика можна уявіць з мячом. А вось качкі, не думаю, што яны аматары гэтых гульні. Лесік, а чаму ты задаеш такое дзіўнае пытанне? Бо я знайшоў цэлую сям'ю качак, якім дакладна падабаецца футбол. Ого! Вось гэта дзівосы. Ой, сапраўды, качка з качанятамі на футбольным полі. Цікава. Яны вырашылі дапамагчы гульцам адной з каманд? Хутчэй падтрымаць любімую каманду. Прычым сямейка пярнатых балельшчыкаў спачатку размясцілася пасярэдзіне поля. Вядома, яны хацелі, каб ім было зручней назіраць за гульнёй. Але я лічу, што балельшчыкам не дазваляюць выхадзіць на футбольнае поле. Гэта забаронена футбольнымі правіламі, таму гульцы ветліва папрасілі ганаровых гасцей перасесці на трыбуны. Думаю, гэтым сімпатычным балельшчыкам арганізавалі добрыя месцы, адкуль таксама ўсё выдатна бачна. Безумоўна, каментатар матча не разгубіўся, зазначыў вялікую цікаўнасць пярнатых да спаборніцтва і падзякваў ім за гэта. Было б смешна, калі б качка забіла гол. Думаю, такое пакуль магчыма толькі у мульціках. Дарэчы, пра мульцікі. У мяне і ў нашых гледачоў да іх вялікая цікаўнасць. Добра, Кася, я зразумеў твой намёк і ўключаю чарговы мультфільм. А зараз Надышоў час развітвацца. наша праграма так хутка праляцела. Так, але, на жаль, усім трэба бегчы па справах. Сябры, няхай сённяшні дзень пройдзе карысна. Цікава. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не проспите!